Першым уладальнікам Чамброва быў брэсцкі ваявода Стэфан Курча, які ў канцы 17 стагоддзя валодаў не толькі Чамбровам, але Валіўкай і прылягаючымі ваколіцамі. У 18 стагоддзі Чамброў пераходзіць да сям'і Узлоўскіх. Анеля Узлоўская была хроснай маткай Адама Міцкевіча. У пачатку 19 стагоддзя уладальнікам маёнтка стаў навагрудскі адвакат Караль Карповіч, і гэты маёнтак быў у уладанні Карповічаў больш за 100 гадоў. Пасля валодаў ім іх сын Юліан, які быў жанаты на Караліне з роду булгакаў. Пасля, у пачатку 20 стагоддзя, маёнтак ужо належаў іх унуку Каралю Карповічу. І гэта быў такі тыповы шляхецкі асяродак, які прывабліваў усіх да сябе не толькі прыгожай архітэктурай і такімі месцамі маляўнічымі прыроднымі, але і тым, што знаходзілася ў доме, то есть самой атмасферай, якая там панавала. У доме, у сям'і Карповічаў была багатая бібліятэка, у якой налічвалася шмат кніг, класікаў. Акрамя гэтага былі альбомы з малюнкамі, з гравюрамі, былі штотыднёвікі, газеты, часопісы, і гэта прываблівала ў дом цікавых людзей, гасцей. Часта у доме Карповічаў бываў знакаміты фотамастак Ян Булгак, таму што яго хроснай маці была ўладальніца Чамброва Караліна Карповіч. Многія даследчыкі творчасці Адама Міцкевіча лічаць, што Чамброў – гэта прататып міцкевічаўскага Сапліцова з паэмы Адама Міцкевіча «Пан Тадэуш». І таму нездарма ў 1928 годзе тут, менавіта ў Чамброве, праходзілі здымкі фільма «Пан Тадэуш». Сам гаспадар сядзібы Караль Карповіч удзельнічаў у гэтых здымках, і яго сям'я таксама там здымалася, а акрамя гэтага сяляне навакольных вёсак удзельнічалі ў масоўцы ў гэтым фільме.